беларусы адзіны народ у расійскай імперыі, который падымаў паўстанне кожныя 30 гадоў. Касцюшка, 1830 год, Каліноўскі, потым адраджэнне пачатку 20-го стагоддзя, Беларуская народная рэспубліка, партызанскі рух, потым нацыянальнае адраджэнне 80-х, 90-х. Калі браць вось ад самага пачатку, Касцюшка, Каліноўскі, ніводзін народ так не змагаўся за свабоду і за незалежнасць з такой перыядычнасцю, так зацятай, як беларусы. Так, многія народы падымалі паўстанні, якія працягваліся доўга. Тыя ж чэчэнцы змагаліся вельмі доўга, але кожныя 30 гадоў беларусы падымаліся на паўстанне. Які это ціхмяны народ, які это талерантны народ. Тут нешта не стыкуецца проста. І іншая справа, што ўжо падчас Савецкага Саюзу, савецкая прапаганда, ды і расійская прапаганда увесь час навязвала гэты міф, што беларусы спакойны, паслухмяны, ціхмяны народ, якім зручна кіраваць іх і так далей. Ёсць іншы момант, што беларусы вельмі доўга разгойдваюцца, вельмі доўга рыхтуюцца, думаюць, узважваюць там што да чаго, што як, але потым, калі яны ўжо бяруцца за вілы, як кажуць, то зусім іншая карцінка атрымліваецца. І гэта дакладна карцінка, якая ілюструе не ціхмяны, паслухмяны народ, а народ гераічны, народ свабодолюбівы, народ, які можа за сябе пастаяць. Лета 20-го года плюс верасень, напэўна, самыя такія насычаныя, самыя яркія, самыя шчаслівыя за ўсё жыццё. І калі мы размаўлялі потым з шэрым катом, са Змітром, з Пашам Севарынцам у клетцы суда, я бачу, што яны так зайздросцяць, таму што іх затрымалі раней, яны гэтага не бачылі. І от калі мы это распавядалі, калі проста самі ўзгадвалі, это сапраўды было вау, это было самы класны ўспамін, і да гэтага часу застаецца самы класны ўспамінам за ўсё жыццё. Таму што было прачуванне рэвалюцыі, прачуванне перамогі. І таму што бачылі всіх гэтых людзей, бачылі натхненне, гэта крэатыў, гэта проста ўздым, эмоцыі все гэтыя, которые на вуліцы былі, гэта проста настолькі было круто, што гэтыя карцінкі у мяне перад вачыма нават зараз, калі так вочы заплюшчыць. Калі пералічыць, мы шмат працавалі з дваравымі кам'юніці, з дваравымі групамі. Яны якраз тады яшчэ у канцы чэрвеня пачалі ўзнікаць пасля таго, як пачаўся флэшмоб салідарнасці, калі людзі выходзілі на балконы і там грукалі у посуд, уключалі музыку, і такім чынам з цягам часу пачыналі бачыць адзін аднога, потым знаёміцца, потым выходзіць у двары, піць гарбату. Гэта было яшчэ да выбараў, і якраз на аснове гэтага паўсталі гэтыя дваравыя групы, якія сталі беларускім феноменам, таму што такога амаль не было нідзе падчас падобных падзеяў у іншых краінах. І вось якраз такі гэтыя дваравыя групы, яны былі рухавікамі і падрыхтоўкі вялікіх акцыяў па выходных, і рухавікамі дробных акцыяў, якія адбываліся па мікрараёнах кожны дзень. І калі сабраць все гэтыя выхады людзей, то можа быць, нават у некаторыя моманты людзей на месцах выходзіла больш, чым выходзіла на цэнтралізаваныя акцыі. А яшчэ трэба дадаць, што мы праводзілі, калі браць Мінск, праводзілі штодня акцыі на плошчы Незалежнасці ўвечары, куды таксама збіраліся людзі. І людзі, якія хацелі якраз пратэставаць, рабіць штосьці кожны дзень, таму што многіх большасць не задавальняла тое, што трэба выходзіць толькі па выходных, толькі па нядзелях, а потым цэлы тыдзень працаваць на рэжым, ісці на працу. Людзі хацелі дзеянняў, мы спрабавалі неяк гэта даць штуршок гэтаму, даць выхад гэтай энергіі. І пэўны час это атрымлівалася да таго часу, як ужо плошчу Незалежнасці не сталі зачышаць проста ад такіх акцыяў. Зразумела, запомніліся і вялікія маршы, которые былі па выходных у нядзелю. Само сабой, асабліва 16 жніўня, калі, напэўна, самая вялікая такая кропкавая акцыя была ў гісторыі Беларусі.
вельмі шмат успамінаў на самой справе. Просто ты кожны дзень можна пералічваць, што адбывалася. У нас было некалькі штаб-кватэраў такіх, ну, не скажу офісаў, напалову падпольных кватэраў, якія потым ўжо сталі адкрытымі, куды прыходзілі людзі за прадукцыяй, за гукаўзмацняльнай апаратурай, дзе праводзіліся пэўныя, ну, скажем так, курс маладого байца, як себе паводзіць на акцыях, як супрацьстаяць там затрыманням, што рабіць, калі цябе затрымаюць, як паводзіць себе падчас там пэўных нейкіх форс-мажораў і гэтак далей. Нашы людзі ездзілі на дваравыя акцыі і там праводзілі трэнінгі ці проста нават расказвалі новым людзям, якіх шмат далучылася ў 2020 годзе, пра гісторыю супраціву, пра досвед Зубра, пра досвед там маладога фронту, пра досвед тых арганізацый, якія рабілі пратэсты да гэтага. І шмат у чым гэты досвед быў выкарыстаны падчас ужо падзеяў жніўня, верасня і нават пазней, ужо пасля нашага затрымання падчас вулічных акцый. Гэта была рэвалюцыя годнасці, таму што людзі выйшлі не ад галоднага жыцця. Я падкрэслю гэты момант. Людзі выйшлі таму, што ў іх скралі выбары. Людзі выйшлі таму, што іх падманулі. Людзі выйшлі таму, што быў закрануты іх гонар. Людзі таксама бачылі паводзіны ўладаў падчас каронавірусу, падчас бачылі гэту хлусню, которая пачала ўскрывацца дзякуючы працы, дарэчы, незалежных СМІ, дзякуючы працы, найперш за ўсё, незалежных блогераў, якія з'явіліся ў Беларусі тады і вельмі імкліва сталі набываць папулярнасць. Там Сергей Ціхановскі, Шэры Кот, многія іншых, шмат было на самой справе. І вось таксама гэта беларускае ноу-хау, якое на этапе там канца 19-го, пачатку 20-го года змагло расплюшыць вочы многім людзям. Людзі ўбачылі, што іх шмат. Таксама дзякуючы у тым ліку блогерам, дзякуючы незалежным СМІ, дзякуючы вось гэтым вось дваравым чатам, флешмобу салідарнасці, калі людзі проста ўбачылі, што аказваецца, і такіх вот выпадкаў па Мінску іх жа вельмі шмат было, па буйных гарадах. Там выходзіш там адзін раз, пагрыміш, там паключыш музыку, убачыш ты адзін, потым там другі дзень бачыш, а вот там сусед нешта таксама робіць, а просты дзень ты бачыш, што 20 чалавек вакол там вывешвае сцягі, уключае музыку, і аказваецца, нас у двары десяткі людзей, а ў суседнім там сваяку звоніш, а ў нас тое ж самае, а ў іншым горадзе так у нас тое ж самае. І вось людзі убачылі, што іх вельмі шмат. Тых, хто незадаволены, мало того, што незадаволены, штосьці хоча рабіць. Таму што нават это вот выхад на балкон, маханне сцягам, уключэнне музыкі, это ж таксама у пэўны момант стала падставай для адміністрацыйных справаў. Ну, першая думка была пазваніць, папярэдзіць, але я ўжо бачыў, што у меня быў інтэрнэт праз мабільны тэлефон, і я ўжо бачу яшчэ да таго, як пачалі грукаць, што сувязі няма. А такія выпадкі ўжо былі калісьці, калі нават па адміністрацыйных справах затрымлівалі, у іх ёсць там нейкія апараты, якія проста глушаць сувязь мабільную там у межах некалькіх метраў, десятка метраў, можа быць. І тады я ўжо зразумеў, што будуць затрымліваць. Ось, да таго ж там людзі былі за вакном, а потым літаральна праз хвіліну ўжо пачалі грукаць у дзверы. Збольшага, так хусенька паглядзеў, павыходзіў там з аккаунтаў, якія былі на кампутары, на ноутбуку, на тэлефоне, хаця это заняло там літаральна паўхвіліны, потым проста там ужо дапіваў каву. Кожны дзень, тады вось канец верасня, кожны дзень чакалі, што прыйдуць, што будуць затрымліваць. Таму збольшага гэта было такім ужо на аўтапілоце. Несправедлівасць судебнай сістэмы. Тое, што у нас няма апраўдальных выракаў суда. Тое, як у нас абмежаваныя адвакаты. Як у нас парушаюцца правы вязняў у прынцыпе ў турмах. Калі ты проста становішся... Праблема рабскай працы. Прымусовая праца, якую ты не выбіраеш,
за пару рублёў у месяц гэта рабская праца. І вось гэтыя все праблемы, яны в 100 разоў важнейшыя, чым пытанне там харчавання, таваркі і гэтак далей. Таму як бы тут трэба всю сістэму мяняць. Тут не вырашыцца пытанне, это як палепшыць дыктатуру. Вот тое ж самае, што там, ну, што можна зрабіць з Беларусі, там, не мяняючы дыктатуру. Да што ты не рабі, лепш не стане, таму што галоўная праблема не вырашана. І тое ж самае пераносіцца на вот, копію краіны у дробязях. Турма, там, адукацыя, чалавек пазбаўлены ўсіх правоў. Ён не можа скардзіцца, ён не можа ніяк паўплываць на тое, каб зменшыць тэрмін свайго пакарання, напрыклад, добрымі паводзінамі. Ён абсалютна на 100% залежыць ад адміністрацыі турмы. І вось у гэтым-то і ёсць праблема, таму што калі б у людзей была рэальная матывацыя выйсці раней, праз тое, што ты становішся лепш, ты там набываеш адукацыю нейкую, ты пераасэнсоўваеш свае паводзіны, ты там, робіш нейкія добрыя рэчы, шчырыя рэчы, так? І праз гэта ты выходзіш раней, і тады так было, калі б гэта працавала. А так раней выходзяць тыя, хто больш стучаў. Ну як не мець спагнанняў, калі спагнанні выпісваюцца проста, ну я кажу пра мужчынскія калоніі, спагнанні проста выпісваюцца, кажуць, у цябе палажняковае спагнанне. Палажняковае, то есть тое, которое просто трэба выпісаць, таму што у цябе даўно не было. Я, напрыклад, у мяне выпадак был у магілёўскай турме, у мяне звычка, я днём ніколі не сплю, просто ніколі не сплю, там нават падкалывалі мяне і зэкі, і адміністрацыя, што складана, таму што так вельмі проста выпісаць спагнанне, чалавек там крышачку задрымаў за сталом, там ці яшчэ дзе-небудзь, бывае такое, лёгка. Я ніколі не сплю, я ці читаю кнігу, ці хожу гуляю, ці займаюсь спортом, то есть, нема у мяне такой звычкі просто з дзяцінства, спаць днём. І прыходзіць начальник отряда і кажа, у тебе, это в турме, у тебе парушэнне, я кажу, за што? Спаў. Я бачу, я гляжу на яго, што ён просто, ён не можа ўтрымацца, тому што ён мне якраз сказаў, што табе складана выпісаць спагнанне, ты не спіш днём. Спаў, я кажу, раскажыце мне, як я спаў. Він починає казати, адышоў там зрабіў выгляд, пагартаў, таксама камеры ёсць, все такое, пагартаў паперы, в такі-то час, там в 11 гадзін дня, дастаў подушку, залез на другі ярус. Ты ж разумееш, палажняк. У цябе год прайшоў са спаткання з забароны на спатканне. Все, окей, зразумеў. І як в такіх выпадках без спагнанняў? Іх это у звычайных вязняў тое ж самае. Як без спагнанняў? Такого не бывае. Калі чалавека няма спагнанняў в калоніі, да яго у зэка ўжо ўзнікаюць пытанні звычайна. Я вельмі часта спасылаюся на тое, што казалі супрацоўнікі адміністрацыі. Самы лепшы варыянт. Яны казалі, што нам трэба, каб у цябе не было часу нават задумацца пра штосьці. Ты себе подъем, там сняданок, зарядка, уборка, ранішняя проверка, которая Новополоцку могла займаць там гадзіну, напрыклад, 1,5 гадзіны. Потым адразу промзона, ты там працуеш пад камерамі, калі ты ці працуеш, ці робіш выгляд, што працуеш. Калі ты відавочна не працуеш, то табачна, і у себе тады пакаранне, потым там абед туды-сюды, і зноў працуеш, потым вяртанне у жылую зону, вячэра, потым можа быць там розныя фішачкі, там уборка, як-то прасчёт, калі всех всю зону выганяюць на взлётачку і лічаць усіх. Таксама ў Новополоцку нехта з вязняў, там да яго нейкая прэтэнзія была з боку ці начальніка атряда, ці кагось з адміністрацыі, што ён у там вольны час на турніке вісеў. Так он кажет, это ж мой вольный час. Он кажет, так, вольный час – это наша недопрацоўка, что у тебя есть вольный час. Тому то же самое с працей. Калі нема чым заняцца, вязень пачынае
ці думаць, ці чытаць, ці з кімсьці там размаўляць, карацей, жыць для сябе, нават там. А тут гэтага пазбаўляюць. Была адсутнасць магчымасці перапісвацца з тымі людзьмі, з якімі я хацеў перапісвацца. Доўгі час, калі яшчэ я быў на Валадарцы і в першыя і ў Магілёве да калоніі я мог атрымліваць лісты ад усіх людзей. Вось, і гэта было вельмі здорава, таму што была магчымасць проста нармальна падтрымліваць кантакты, перапісвацца, размаўляць, жартаваць, там нейкія гісторыі расказваць, чуць і разумець, што адбываецца на волі. І гэта было здорава. Потым гэта рэзка было абмежавана толькі блізкімі сваякамі. І потым у пэўны момант нават ад блізкіх сваякоў перапіска была заблакавана на месяц-два і так далей. Вось гэта было самае складанае. Вось я нават калі не атрымліваў лісты, я разумеў, што тут змагаюцца за наша вызваленне, тут пра нас вануюць на свабодзе, дзе я зараз распаўсюджваюсь інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Вельмі моцна падтрымлівала тое, што, як я ўжо казаў, успаміны пра 20-й год. Вось тое, што я все это бачыў, і я разумеў, што калі просто ўзважыць лета і восень 20-го года і 5 гадоў турмы, это все роўна круцей. І за гэта можна адседзець і 5, і 7, колькі спатрэбіцца. Это звычайна вопратка, шкловалакно, як правильно называецца, якая узімку не грэе, улетку пячэ. Ёсць форменная вопратка, летні варыянт, зімовы варыянт, які адрозніваецца тэрмабялізнай і целагрэйкай, і все, нічога лішняга нельга. Узімку яшчэ шалік можна. І пальчаткі. Ніякіх швэдараў. Дзіўна, таму што ладно, чалавек адбывае пакаранне, окей. Ён зрабіў нейкае злачынства, ці не зрабіў, не істотна. Пытанне проста, што людзі улетку у Новаполацку гулялі прытомнасць ад гарачыні, а ўзімку мёрзлі так, што некаторыя, што, напрыклад, у штрафным ізалятары ты 15 хвілін, 20 хвілін спіш, 10 хвілін ты ці ходзіш, ці адціскаешся, ці прысідаеш, і так всю ноч. То есть это за 8 гадзін сну 8-10 разоў прыходзілася, напрыклад, уставаць. Гэта незразумела, што, можа быць, каб адбіць жаданне трапляць у турму, але як таксама пажартаваў адзін з прадстаўнікоў адміністрацыі, сказаў, нам трэба адбіць жаданне ў вас трапляць у турму. Гэта не чалавечыя стасункі, не чалавечыя адносіны. Калі у нас бывала ў Новаполацку, што уначы прачынаешся ў штрафным ізалятары, і у цябе ногі пакрыты снегам, таму што з вакна снег заносіць праз адкрытае вакно ўзімку, і ты прачынаеш, прычым ты спіш, і ўсе гэты час ногі ўжо ў снезе, ты прачынаешся і ўжо бачыш, што на назе ляжыць снег. Да не, асабліва не. Наадварот, калі ты скардзішся, яны часам для іх это была такая дэманстрацыя свайго узроўню, сваёй важнасці, што мы дабіліся таго, што ты скардзішся. Таму асабліва скардзіцца на суддзю, таму што гэта ні на што не ўплывала. Адзін з людзей, палітвязень, дабіўся адмены пакарання. Але это адзінкавы выпадак, который я бачыў, і там проста відавочна было гэта, таму што ён быў, яго пакаралі за тое, што он не зрабіў уборку, а ён у гэты час, у гэты дзень не быў дзежурным. І гэта можна было праверыць, пакаранне адмянілі. Але за тое, што он паскардзіўся, за тое, што адмянілі пакаранне, за все тыя праблемы, якія быццам бы ён стварыў для адміністрацыі, он атрымаў 10 новых пакаранняў. У многіх людзей, у іншых былі праблемы са здароўем, і ім дапамогі асабліва ніякай не было. Це ведаю і
іншыя выпадкі, калі дапамога была і дапамога кваліфікаваная, нармальная, добрая. Ну, кажу, я не магу казаць пра іншых, это лепш у іх пытацца. У мяне такіх выпадкаў не было, просто таму што я да дактароў не было патрэбы звяртацца да дактароў. Калі ты сидзіш у крытай турме, у цябе выбару няма, таму што у цябе няма пасылак, няма перадачаў. У цябе ёсць толькі вось тое, што вот это вот набор харчавання, які аднолькавы ў калоніях, у турмах. Вось. І я ўжо забыўся, колькі базавая в Беларусі. Ўжо значыць 5 месяцаў на свабодзе. Карці, одна базовая на таварку. І все в месяц так. Одна базовая, ну, так бы это там $10. На это можна набыць там колькі пашак згушчонкі, там ці кавы, гарбаты, ну, і збольшага все. Вот. Таму, да, еў, іншага выбару не было і, ну, жывы. Ведаеце, от сярод вязняў шмат такіх легендаў ходзяць. Адна з іх это такая залатая амністыя. Вот, хутка, вот ужо все, і будзе залатая амністыя, там гадавіна перамогі, там гадавіна Лукашэнкі чарговая, яшчэ, то есть чаго толькі не надумаеш, там уніфікацыя кодексаў з Расіі. Вот этой вот казкі, яны пра залатую амністыю, пра умоўна-датэрміновае вызваленне. Хтосьці, дзесьці, я там чуў, ён там дабіўся перагляду справу, яго там было 25 гадоў, ён адседзеў 3 і пайшоў да хаты. Штосьці там яшчэ там, вот там умоўна, вот я ведаю чалавека, ён ведае чалавека, яму расказваў той чалавек, што у яго было ў сябра умоўна-датэрміновае вызваленне, яго было там 20 гадоў, ён адседзеў 10, там 2/3 тэрміну і пайшоў да хаты, і зараз там яго там бізнес, все, ён шчаслівы, радасны. Але это вот, ну, калі пачынаеш раскопваць, то вот я чуў там ад кагосьці, а ён яшчэ ад кагосьці, і так далей. А в такіх умовах, ну вот, адно з лекаў гэта гумар, а іншыя лекі, яны такія крышку ірацыянальныя, гэта казкі. І такіх казак вот пра залатую амністыю, там пра тое, што ну, правда, адна з іх там ледзьве не ўвасобілась, казалі, што год за 2 будзе, ну, у тым, хто у СІЗО адседзеў, год за 2, ну, атрымалася год за 1,5. Але хадзілі там на 100% людзі казалі, што будзе год за 2. І да гэтага часу кажуць, што хутка будзе год за 2, чакайце, все нормально. Такіх казак вельмі шмат, гэта проста, ну, такая псіхалагічная абарона ад таго, што адбываецца вакол. Я ни в якім разе не осуждаю тых людзей, якія напісалі прашэнне аб памілаванні. Я разумею, што да кожнага чалавека пры жаданні можна знайсці нейкі ключик, можна знайсці чым націснуць. Да кожнага абсалютна і да мяне таксама. Але, ну, мне гэтага атрымалася пазбегнуць. Ну, як ціск, ну, будзеш сидзець в штрафным изоляторе, будзеш без спатканняў сидзець, будзеш там, ну, то есть нічога звышардынарнага. Будешь без посылок, без спатканняў і будешь ездить в штрафный изолятор. Ну, я и так разумеў, что все равно буду ездить в штрафный изолятор, буду без посылок, без спатканняў. Ну, великая розница. Так, адразу кажу, нейкіх людзей, нейкія людзі ў турме становяцца лепш. Пачынаюць там чытаць кнігі, пачынаюць задумвацца пра штосьці. Я кажу пра звычайных злачынцаў, якія нешта там зрабілі ў жыцці, патрапілі ў турмы. Я сустракаў людзей і шмат людзей, якія ў турме станавіліся лепш, станавіліся больш адукаванымі, шукалі новыя веды, шукалі знаёмстваў з патрэбнымі людзьмі. Я не ведаю, як яны будуць паводзіцца пасля вызвалення. Але такія прыклады ёсць. Але ёсць і адваротныя прыклады, іх вельмі шмат, калі не большасць, калі пенітэнцыярная сістэма проста абвастрае ўвесь негатыў, які быў у чалавека. Робіць яго больш злым, больш жорсткім, больш хлуслівым. І такіх выпадкаў можа быць больш. І да таго ж мы ведаем таксама, ну, там, не памятаю лічбы дакладна, што вялікая частка людзей, якія звычайна нейкія злачынствы зрабілі, адседзелі тэрмін і потым вяртаюцца абратна. Це якраз такі прыклады добрыя, якія я прывёў, гэта не заслуга калоніі. Ні ў якім разе. Гэта заслуга ці самога чалавека, ці яго атачэння. Што да захаду адміністрацыі, то, як правіла, гэта на 99% гэта
пакаранні нейкія, гэта ціск, гэта знявагі, гэта прыніжэнне любым чынам. Прадстаўнікі адміністрацыі Новаполацкай калоніі казалі, наша задача, каб вы адсюль выйшлі, прычым не палітычным, а ўсім. Наша задача, каб вы адсюль выйшлі хворымі, зламанымі, з паламанай псіхікай. Вельмі вялікая колькасць злачынстваў у Беларусі здзяйсняецца з-за алкаголя. Пад уздзеяннем алкаголя ці нейкіх іншых там рэчываў. Тут можна доўга разважаць пра танны алкаголь, пра палітыку дзяржавы. Я думаю, тут нічога новага я не скажу, што беларусаў проста спаиваюць. Адсутнасць рэалізацыі, адсутнасць перспектываў. Яно звычайна в комплексе все, дарэчы, таму што там алкагалізм таксама не з'яўляецца проста так. Многія там таксама сустракаў ідуць красці, напрыклад, ад таго, што ў іх не змаглі рэалізаваць сабе ў жыцці. Такіх выпадкаў таксама шмат. Шмат людзей сядзіць, у якіх проста, якія павінны быць не в калоніі, не в турме, павінны быць у псіхіятрычнай клініцы. Такіх таксама шмат. Не шмат, вельмі маленькая колькасць людзей, якія свядома вырашылі, так, я пайду, просто з-за таго, што мне хочацца зрабіць злачынства, я так зраблю, скраду, заб'ю, ці яшчэ што-небудзь. Такіх, далічаныя адзінкі, і іх вельмі мала. Ёсць вялікая праблема ў Беларусі. Это сама сістэма ўлады, это дыктатура, гэта тое, што паводзіны галоўнага злачынцы капіююць все іншыя па праступачках. І змяніць аднаго на іншага, это нічога не вырашыць. І досвед апошніх 25 гадоў, ён по великому рахунку это показал. Так, дзесьці бывае там гаечку адкруціць, але потым ізноў закруціць. І яшчэ больш. Таму трэба вырашаць галоўную праблему. І калі яе вырашыў, тады многія дробныя праблемы яны вырашацца самі сабой. А многія іншыя будзе вырашыць нашмат прасцей. У тым ліку і пытанне з правамі вязняў. І, дарэчы, самі вязні, зараз я бачу, і калі сидзеў, яны это разумеюць, таму што, многія разумеюць, прынамсі, што без вырашэння той праблемы, якая важна для ўсіх нас, для беларусаў, у іх на месцах нічога не зменіцца. Таму многія вязні зараз, калі шмат часу правялі з палітычнымі, просто чакаюць, калі атрымаецца штосьці змяніць у краіне. І вялікія спадзяванні звязваюць менавіта з гэтым, з пераменамі ў краіне. І таму для нас, для апазіцыі важна, і я ведаю, што это гучала перыядычна, што пасля дэмакратычных пераменаў у Беларусі павінны быць перагледжаныя ўсе крымінальныя справы, фігуранты якіх палічаць патрэбнымі іх пераглядзець. Павінны быць даследаваны все парушэнні у дачыненні да іх, катаванні, выбіванні паказанняў, проста парушэнні законаў на этапе следства, суда і так далей. Але гэта магчыма, калі зменіцца ўлада, не раней. Калі пра цябе кажуць, калі цябе ведаюць на волі, калі за цябе змагаюцца на волі, табе сядзець прасцей. Пры ўсім стаўленні, якое было да мяне, пры ўсіх тых катаваннях, штрафных ізалятарах, ПКТ, турмах, я бачу, што людзям, якія невядомыя, часта бывала горш. Таму што іх маглі катаваць, біць, і пра іх ніхто не ведаў на волі. І зараз я разумею, што, напрыклад, в Новаполацку і ў Магілёве штрафны ізалятар ніколі не быў пусты. Заўсёды траціна ў ім былі палітвязні. То есть в гэты момант, менавіта зараз, так, навскідачку, плюс-мінус, чалавек 20 в Новаполацку з палітычных сидзіць у штрафным ізалятары. Чалавек 10 з палітычных у Магілёве ў турме сидзіць у штрафным ізалятары. І мы пра іх нічога не ведаем. І гэта развязвае рукі тым, хто іх катуе. Калі пра чалавека вядома, калі пра яго тут пішуць, кажуць, прынамсі,
у чымсьці яму будзе прасцей, лягчэй там. Пачаў вучыць іншыя замежныя мовы, акрамя англійскай, французскую, іспанскую, латынь крышачку. Многія іншыя рэчы проста, я не хачу пра ўсё казаць, таму што з тымі ж замежнымі мовамі выйшлі людзі на свабоду, пачалі казаць, як яны класна вучылі замежныя мовы ў турмах, і потым ідзі на загад, прыбярыце все падручнікі замежных моваў. І ўжо там канец 23-го, пачатак 24-го года ў Новаполацку і ў турме ў Магілёве падручнікі па замежных мовах забаронены. Таму, калі мы вот так вот в інтэрв'ю расказваем, што добрага там было, трэба разумець, што калі штосьці добрае там яшчэ засталося, і мы пра гэта раскажам, то гэта добрае знікне. Таму ўсё ж такі гэта пакінем ужо на потым. Я ведаў, і мы пра гэта таксама размаўлялі ў клетцы суда, што мы дакладна не выйдзем па тэрміне. Калі будзе ўсё дрэнна, мы будзем сядзець бясконца. Але мы упэўнены былі, што дзякуючы салідарнасці, дзякуючы ціску на Лукашэнку, нам удасца выйсці раней. І так і атрымалася. Было прадчуванне, таму што, па-першае, якраз знаходзіўся ў штрафным ізалятары, а там гэта магчымасць у турме паслухаць радыё. Вось адну таямніцу выдаў ўсё ж такі. Это все ведаюць. І па радыё якраз перадалі, што, зразумела, беларускае радыё, і было, з тэкста зразумела, што вызвалілі Сергея Ціхановскага. Это чэрвень быў. Апроч таго, там падчас тэлефонных размоваў сваякі перадавалі інфармацыю, што ідуць перамовы, што там перамовы з амерыканцамі менавіта, і ў жніўні якраз таки, дарэчы, апошняя моя размова тэлефонная, і мне сказалі, што пад Новы год чакаем дома. Атрымалася не дома, крышку раней за Новы год, але, в прынцыпе, больш-менш тое, што чакалі. Ніколі па Лукашэнка не пачаў вызваляць людзей па сваёй дабрыні. Просто таму, што ты захацеў вызваліць і вызваліў. І калі ён вызваляе аднаго з галоўных сваіх ворагаў, значыць, яго вельмі моцна прыціснулі. Значыць, все ўжо. Край трэба вызваляць. І калі прыціснулі, значыць, будзе вызваляць іншых. Вот тут логіка была просто, простая матэматыка. 2 × 2 = 4. Я ўпэўнены, што я вернусь у Беларусь, і все, хто захочуць вярнуцца, таксама вернуцца ў Беларусь. Таму што, можна тут, конечно, сказаць, там самы змрочны час перад світанкам, все такое, але для мяне больш важныя такія практычныя рэчы. Будучыня Беларусі залежыць шмат у чым ад таго, што адбываецца ва ўкраіне, ад таго, што адбываецца в Расіі. Мы бачым, што Расія не дасягае сваіх мэтаў в Украіне, што з 22-го года лінія фронта пасля таго, як Расія страціла многія тэрыторыі, якія захапіла, лінія фронта ўжо амаль не мяняецца. То есть украінцы змаглі спыніць рускіх, і мало таго, зараз украінцы могуць, яны нащупалі слабыя месцы у рускіх, яны б'юць па нафтагазавай інфраструктуры.